Нацыянальны фальклор. Ва ўсім свеце цікавасць да яго зараз вельмі вялікая. І гэта зразумела. Наш своеасаблівы складаны час абуджае імкненне да народнай мастацкай творчасці, абрадаў, песень, танцаў, музыкі, рамёстваў. Кожнаму народу без гэтага проста не абысціся. Не сакрэт, якія вялізныя белыя пляміны мы маем у сваім беларускім нацыянальным фальклоры. Голас мінуўшчыны часам ледзь чуваць, а гэта проста небяспечна для духоўнага жыцця нацыі. Беларускае Палессе. Століншчына. Сама прырода цудоўных берагоў Прыпяці і Гарыні выклікае натхненне да творчасці, нясе людзям дар абнаўлення. Столін. Цэнтр беларускага пагарэння. Да гонару мясцовых кіраўнікоў хочацца адзначыць, што тут вельмі дбаюць пра захаванне народных традыцый. А гэта значыць, думаюць пра лёс і духоўнае жыццё нашчадкаў. І хочацца верыць, што іх намаганні недарэмныя. На шчасце, захаваліся яшчэ тут археалагічныя і архітэктурныя помнікі. Захавалася і харэаграфічная спадчына беларусаў. У нашым фільме мы маем на мэце пазнаёміць гледача з хараством беларускіх танцаў, характэрных менавіта для гэтай мясцовасці. А хараство гэта у натуральнасці, асаблівым пачуцці гумару, сціпласці і годнасці, у неяркім характары самой манеры выканання. Захаваліся і знайшлі свой працяг умельства і талент продкаў у ганчарстве, у ткацтве, вышыўцы, саломапляценні, разьбе па дрэву, роспісу куфраў і шкатулак. Светлая яснасць, нягучнасць, стрыманасць унутранага тэмпераменту, уменне шанаваць прыгажосць — вось што адрознівае і характарызуе танцавальную культуру столішча. У вас ёсць магчымасць пазнаёміцца з адноўленымі старадаўнімі карагодамі, вальсамі, полькамі, кадрылямі, абрадамі, убачыць своеасаблівае адзенне, у якім яны гуляліся, пачуць ні з чым не параўнальныя мелодыі і мову палешукоў. Усё гэта вы ўбачыце ў нашым фільме, які нам дапамаглі стварыць добрыя і сардэчныя людзі, жыхары вёсак і мястэчак ваколіц Століна.